на гэтай Эўхарыстыі, на гэтай святой мшы. Сёння трэця недзеля звычайнага перыяду, але таксама ўжо другі год гэта недзеля Божага Слова. Особливий спосіб Костьол запрошує нас до того, як ми затрималися над таємницею Божого Слова. Бог, який невстомно промовляє до кожного з нас, керує до нас своє слово. Питання, чи хочемо ми це Боже Слово слухати? Як ми ушановуємо це Боже Слово? Бо, напевно, кожен з нас, кожна сім'я має в домах своїх святописань, Біблію. Як часто вона береться у руки, читається, декларується, не только так особисто здесь, але для всей семьи, в нашем доме, как это звучало Божье Слово. Сьогодні хочемо ушанувати його, прийнявши глибоко до серця, почувши його і виконуючи у своїм щоденному житті. Бо так, як почуємо Євангеліє, сьогодні Пан Бог буде говорити до нас, «Пойди за мною, іди за мною», так як казав до учнів, так до кожного з нас. Почуємо це слово, як кажемо, на гэты заклік Божий нашим штодзённым жыццём. Годна ўдзельнічаць в гэтых святых таямніцах, стаўне ў праўдзе перад Богом і перапросім Яго за ўсе нашы грахі і праведэнні. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми думкою, словом, учинком и занятованием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами.
Прошу відправляю інтенцію, молитися об дарі життя вічно, для святої пам'яті Віківки за Кароліну, Марію і Рафаеля. Прошу, щоб добро Бог прийняв до супольності збавлення. Молимся. Всемогутний, вечный Боже, керуй нашим життям по воле Твоей воли, как мы у имя Твоего милованного Сына были щедрыми на добрые учинки. Распана наша Єзуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог прозусе веки вечные. Читання книги пророка Йони. Пан звернувся до Йони другий раз, кажучи: «Устань, іди у Нініву, великий город, і скажи їм тое, що я тобі наказав». І устав Йона, і пойшов у Нініву, поводле слова Пана. Нінива ж була великим городом у Бога, на 3 дні ходи. І почав Йона ходить по городі стільки, кольки можна було пройти за 1 день, і вскликав, кажучи: «Яще 40 зьон, і Нінива буде збурена». І повірили нінівітяні у Бога, і обвястили пост, і опранулися у м'яхи від старейшого аж до молодшого. І убачив Бог учинки їхні, що яни відвернулися від злого шляху свого, і пошкодував Бог, що сказав про нещастя, якое спошле їм і не спаслав. Гета Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Дай спознать Твоє дороги, Пане. Дай спознать Твоє дороги, Пане. Дай спознать Твоє дороги, Пане, і научи мене стежкам Твоїм. Веди меня в правде Твоей и научи, то Ты Бог збавлення моего. Дай спознать Твоє дороги, Пане. Узгадай про милосердность свою, Пане, и про ласку свою, бо я испрад веку. Пам'ятай про мене поводле милосердности Твоей, деля великой добрыни Твоей. Дай спознать Твоє дороги, Пане. Пан добрый и справедливый, тому показывая грешникам шлях, и он керуя приниженными у справедливости и научая покорных шляхам своим. Дай спознать Твоє дороги, Пане. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянов. Брати, кажу вам, що заканчується час, каб і тия, хто має жона, були як тия, хто не має, і тия, хто плаче, були як тия, хто не плаче, і тия, хто радується, були як тия, хто не радується, і тия, хто купляє, були як тия, хто не набиває, і тия, хто користається світом, були як тия, хто не користається, бо минає в образ гэтага свету. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя.
Czytanie Świętego Ewangelia powodle Marka. Пасля таго, як выдалі Яна, прыйшоў Езус у Галілею, прапаведуючы Евангелие Божие і кажучы, што настаў час і наблізілася валадарства Божие. Кайцеся і верце ў Евангелие. Прыходзячы ж каля Галілейскага мора, убачыў Сымона і Андрэя, брата Сымона, якія закідалі сеткі ў мора, бо яны былі рыбакамі. І сказаў ім Езус: «Ідзіце за мною, і я зраблю вас рыбакамі людзей». І адразу, пакінуўшы сеткі, яны пашлі за ім. Адышоўшы крыху далей, ён убачыў Якуба Забедеевага і Яна, брата ягонага, які таксама сядзелі ў чаўне і ладзілі сеткі. І адразу паклікаў іх, і, пакінуўшы бацьку свайго Забедея ў чаўне з работнікамі, яны пайшлі за ім. Гэта слова Пана. У Святым Пісанні есть шмат таких яскравых постатяў, асобаў. Адным такі, напэўна, з іх з'яўляецца Йона, сённяшні герой першага чытання. І хацелася б менавіта на гэтым першым чытанні сёння на крыху затрымацца, бо яно нам паказвае таксама такую праўду пра нас самых, так направду. Бо Божае Слово, яно прамаўляе, каб паказаць, адкрыць нам, асвятліць вось гэта нашае жыццё, пэўныя нашы захаванні, нашы паводзіны, той спосаб, як мы жывем, што варта было б, можа, сёння тут і цяпер змяніць у нашым жыцці. Бачым сёння, як, або чытаем пра тое, што Пан звярнуўся да Йоны другі раз, кажучы: «Устань і ідзі ў Нініву». Ну, гэта другі раз, значыць, што першы раз штосьці пайшло не так, і Йона не паслухаўся, бо гэта так часта бывае, як бацькі да дзяцей кажуць, адзін, другі, трэці, і пакуль не пачуюць, пакуль як бы не здзейсняць. Так і тут Бог другі раз прамаўляе да Йоны: «Ідзі ў Нініву». А што здарылася, што Йона не пайшоў, не паслухаўся голасу Пана Бога. І каб гэта зразумець, трэба зразумець, што гэта за горад Нініва. Бо Нініва гэта сталіца Асірыі ў той часы. Сірыйцы і Асірыя гэта такія найбольшыя ворагі народу выбрана, народу ізраільскага. І таму, пачуўшы вось гэты заклік Йона Пана Бога, каб ісці ў Нініву і абвяшчаць ім, ну, можам сказаць, надзею, Йона развярнуўся і ў другі бок. Дакладна, Тарсіс, гэта у процілеглы бок пайшоў. У тыя часы, ну, так разумелася, што Тарсіс гэта, ну, канец свету. На канец свету уцёк ад вось гэтага задання. Цікава, што, ну, кніга Йоны была напісана 200, ну, гадоў, два стагоддзі перад нараджэннем Езуса Хрыста. А вось тое, што здарылася з Асірыяй, вось гісторыя асірыйцаў і няволі, і таксама ізраілітаў, перад гэтым яшчэ 600, czyli 6 векоў. Паглядзіце, як моцна ў сэрцы людзей вось у гэтай памяці застаецца пачуццё гэтай крыўды. Столькі пакаленняў мінула, а вось пачуццё таго, што ты, якія мяне скрыўдзілі, ну, нічога супольнага з імі не хачу мець у сваім жыцці. Гэта тое, што вельмі моцна так застаецца, і гэта такі досвед, так направды, ну, і наш, бо можа, ну, яшчэ радасны, вельмі такія пазітыўныя якісь такі моманты нашага жыцця, не так застаюцца, але яшчэ больш здаецца, што пачуццё гэтай крыўды, якісьці штосьці, што там сталася такое негатыўнае. І Йона
не пошел за голосом Божьим, потому что Бог ему дает такое задание, запрашивая его до любови тех, кого он, можно сказать, ненавидеть. До любови тех, кто, не его безпосредньо, але які забивали, кривдили, знищали продков Иона и народа выбранного. Это то, что, натурально, что не хотелось ему ніяк, ніякий спосіб это зробити. І коли не глядячи на это все, Бог запрашає Йону, давать это супрацовництво такого, и другий раз промовляє його, як ми ще не чуємо, как он пошел у Ниниву и как обвестил тем, что не глядячи на то, что Бог бачить зло, это не так, что Бог не бачил зло ниневитянам. Бо він каже, що 40 днів і буде цей город буде знищений, тобто відбудеться кара. Але прагненням Бога було ось їхнє навертання. Тому чинить ось це посилає Йону, як він зробив щось, що виходить поза його на таке розуміння. Цей текст, ось який ми сьогодні читаємо, каже нам про те, що Бог, коли приходить до чоловіка, коли Бог приходить до нас і звертається до нас з повною пропановою, то часто так виглядить це, що ця пропанова перевищає наші можливості. То нам здається, що просто це неможливо. І от у таких різних сферах нашого життя, у тим, що треба зробити, у якихось духовних справах наших, як часто чоловік стверджає, що просто це неможливо. Что просто я уже не дам с этим раду. І Йона, який сьогодні іде все ж таки і обвіщає це покаяння, закликає до покаяння, то не має у собі ніякої навіть радості з цього. Бог його змусив, в конце концов, про певні знаки. Ідея обвіщає, каже, наверніться, але ведаємо, коли ниневитяне звернулися до Пана Бога, коли розпочали цю покуту, то Йона сидів і нарекав, каже, Пане Боже, як ти можеш їм дарувати, грешникам дарувати ось їхні провини? Ти чому такі ось, ти чиниш таке незрозуміле для мене діяння? Чому ти такий милосердний? Для Йони вельми тяжко прийняти ось цю милосердність Пана Бога. І коли ми приглядимося к історії Святого Писання, к історії відносин чоловіка з Богом, то таких моментів, таких надзвичайних, які перевищали, чи були у розумінні чоловіка неможливими, вельми шмат. Но найближче до нас це момент звістування Марії про аньола Гавріеля, який каже, ти почнеш від Духа Святого, народиш Месію Збавцю. Значить, у людським таким розумінні це не перевищає всі наші якісь думки, наші плани, наше розуміння самого себе і цього світу. Юзеф, який так само приймає це, згаджається з цим і стається ось таким опікуном Єзуса і Марії. Завтра ми будемо вспоминати у літургії свято навертання Святого Павла. І знову ж у його житті, коли він йшов до Дамаска, ловить і нищить, садить у в'язницю християнів, Бог йому об'явиться і відбудеться ось цей момент такого навертання, але щоб зрозуміти це, щоб це прийняти і поукладати в своєму житті, йому ще потрібно було 3 роки він сидів, що вернувся додому і так раз собі розважав, рихтувався до тої місії, яку пізніше вже розпочав так вельми активно обвіщати Боже Слово, але щоб це все поукладати у своїй голові, щоб як це зрозуміти, йому потрібно був час. То, що здається неможливим, то, що перевищає наші можливості, Бог сьогодні нам говорить, що це все можливо, але це не чоловік здійснює, але Бог у нашем житті. Это его ласка, его моc. А то, что человек может забить, это сгодится. Это значит запросить
Pana Boga i сказать: Panie Boże, я хочу, чтобы Ты действовал во мне. Я хочу открыться на эту Твою, нават калі яна часамі так незразумела і здаецца вельмі такая далёкая і немагчымая. Я хочу гэта падкрэсліць, што сёння таксама Бог запрашае кожнага з нас, каб мы зрабілі пэўна такое аднясенне і перагляд нашага жыцця. Можа, сёння ў нас ёсць вось тыя моманты, якія нам здаюцца немагчымымі. Альбо тыя сітуацыі, да якіх мы не хочам вяртацца, ці не хочам пачаць штосьці мяняць. Бо ёсць пэўныя такія моманты, да чаго мы прывыклі ўжо, што ёсць такой часткай нас, і ведаем, што, можа б, і трэба было б гэта памяняць, але гэта будзе некамфортна, бо гэта чуем гэты цяжар такой працы і папросту згаджаемся на гэта. Не хочам гэта пачаць. Сёння той момант, у якім Бог нас да гэтага заклікае. Ведаеце, Бог верыць у нас здаецца больш, чым мы самі. Верыць у чалавека. У тое, што дзякуючы ягонай дапамозе, ягонай эмоцыі, чалавек можа надзвычайныя справы. І тое, я кажу, што здаецца часамі немагчыма, так направда, у Бога, так як у Святым Пісанні, усё магчыма. І гэта дакладна гісторыя супрацоўніцтва Бога з чалавекам паказвае, і на картках Святого Пісання мы гэта чытаем. І ў нашым жыцці, думаю, гісторыі касцёла, хрысціянства на гэтыя 2000 год, так направда, мы дакладна бачым, як немагчымае становіцца магчымым. Як тое, што здавалася проста кімсьці далёкім, якое перавышала усе нашыя нават думкі, становіцца рэальнасцю. І сёння хацелася б звярнуць яшчэ увагу на адно слово, якое, думаю, такое вельмі важнае, но яно вельмі прыгожае, такое добрае, але якое часамі можа для нас быць таксама такім дакорам сумлення. Гэта слово адразу. Відаць, чалавек часта гаворыць: калісьці там, прыйдзе час яшчэ. А сёння мы бачым такі прыклад гэтых вучняў: Сымона, Андрэя, Пятра, Яна, Якуба, якія адразу, калі пачулі голас Пана Бога, адразу пашлі за ім. Не калісьці там, але ў той самы момант. Гэта вельмі важна, бо ізноў жа мы можам сабе нават сёння ўсведаміць таго, што варта было б, можа, што-то змяніць у маім жыцці, чым працаваць. Чи сёння, калі мы разважаем на тым, што сёння гэта нядзеля Божага Слова, што можа калісьці варта было б узяць і прачытаць Святое Пісанне. Яно вось калісьці там, яно заўсёды такое, што яно адкладаецца на пазней. Сёння Пан Езус нам гаворыць адразу, сёння, тут і цяпер. Гэта той час. Бо час кароткі, час, сёння Святы Павел таксама гаворыць: кажу вам, што заканчваецца час. Гэта не значыць, што ён закончыцца ў такім сэнсе, але ў тым сэнсе, што гэта тут і цяпер. Вось гэта той момант, каб адбылося гэта перамена. Каб мы паверылі ў тое, што немагчымае, дзякуючы Божай ласцы, у нашым жыцці можа стаць магчымым. Што тое, што здавалася, перавышае наша магчымасць, так направды, можа стаць рэальнасцю, дзякуючы Божай ласцы. Боже, просім Цябе, гэтым так перамяні наше сэрца, дай нам адвагі, каб мы адразу выконвалі тое, чым Ты нас натхняеш. Каб Твоя воля і Твой шлях для нашага збаўлення быў намі прыняты, прынёс плён нашага аднаўлення і нашай святасці. Амин. Вызнаем нашу веру единого Бога. Отца всемогутного, Строителя неба и земли, всего важного и неважного, и единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, первый всеми веками, Бога от Бога, светлого от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Отцу, ради якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел из неба,
и вселился от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядись праворуч Отца, и знов придет в хвале, судить живых и померлых, и его владарству не будет конца. Веру Духа Святого, Пана и Животворца, який Зайца и Сына походит, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, веру в один святый католический апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вічного в будущем світі. Амінь. Разом з Єсусом Христом, який покликав нас до життя у своїм костелі, узнесем до Бога Отца наши покорные молитвы. Молимся за святый костел, каб он верно следовал учению, якое передали ему апостолы. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за святого Айца, каб его инициативы для поширения Христового учения во всем свете знайшли подтримку сирот верников. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нашу Айчину, каб панавали ее спокой и справедливость. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за людей, які живуть у тяжкім греху, каб про щирий жаль яни наблизилися до Божого владарства. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за наших добродеев, каб яны неспынно отчували близкость и любовь Бога. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, собраних каля алтара Пана, каб почутое подчас святой мши Божие Слово учило нас распознавать Божию волю. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся об дары життя вічного для наших близьких померлих, і символію способ Божої милосердності долучаємо святой пам'яті Вікентія, Карину, Марію і Рафаеля. Вічний відпочинок дай їм, Пане. А світло вічне нехай їм світить. Нехай відпочивають у супокої вічним. Амінь. Правозаступниця святого Францишка Сальського, молимся у інтенці католицьких СМІ, Білорусі, усього світу, каб про своє служення яны дапамагалі людям спазнаваць правду в учэнні касцёла Христа, каб таксама гэта служэнне дазваляла ім перамяняць сваё сэрца і напаўняцца вось гэтай Божай праўдай, Божым словам, імкнуцца да святасці. Тебе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся таксама за кожнага з нас, просячы, каб мы былі адкрыты на Божае Слово, каб мы прагнулі ім напаўняцца, каб шчыра паверылі ў тое, што ў Божым Слове прысутны сам Господ. Тебе просім. Выслухай нас, Пане. Милосердный Боже, Ты не адмаўляеш тым, хто ўсю сваю надзею складае на Цябе. Учыні, каб наша надзея прынесла шчодры плён. Праз Христа, Пана нашага. Амінь. Номер 150. Прославляй
офяру з рук Твоих, на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Пані на Божа, прийми ласкаво, и освяти эти дары, как яны стали для нас сакраментом збавления, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. Угору серце. Подякуєм Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагаведна, каб мы заўсёды ўсюды Табе складалі падзяку. Пане Святы Ойча, усімагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага, бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнага смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі, арханёламі, з усімі святымі мы абвяшчаем Твою хвалу, разом з імі вскликаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна вышия, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, осанна вышия. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос воскрес і спасал на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усімагутны Божа. Освяти гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целом і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Иису, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего престолования. Wspominaючи смерть і з мертвих повстання Твого Сина, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя і келих збавлення. Дякуючи, що учинив нас годними стоять перед Тобою і служить Тобі. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав в одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, досконали его любови, разом с папом нашим Францишком, біскупом нашим Казимиром и усім духовенством. Пам'ятай так само про братов и сестер наших, які поснули надій на воскрешення, і про усіх, хто Твої ласки дошов з гэтага світу, і дозволив убачить світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вічним, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марією, со святым Юзефом и прочистым обранником, со святыми апостолами,
świętym Janem, świętym Maksymilianem i всеми świętymi, jakie z pradwieku podobali się Tobie. Как z nimi my chwalili, прославляли Ciebie, про Syna Twojego, Jezusa Chrysta. Praz Chrysta z Chrystom i u Chryście, Tobie Boże Ojcze Всемогутny, u jedności Ducha Świętego, usia paszana i chwała, prazu się wieki wieczne. Молимся до Отца Небесного, jak nas nauczył nasz Pan Jezus Chrystus. Ojcze nasz, który jest u niebie, święcimy imię Twoje, przyjdź władztwo Twoje, будь воля Твоя, jak u niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego codziennego daj nam сегодня, i odpuści nam prawiny nasze, jak i my odpuszczajem winowatym naszym. I nie wódź nas u pokusu, ale zbaw nas od złego. Просим Тебе, Пане, избав нас от всего злого. Ласково упокой дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсюди вольны от греху и захованы до всякого неспокою. Czekali исполнения несчастливой надеи, прысти Збавца нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру Костела Твоего, и будь ласкаво згодна с Твоей волей дарить их супокоем и едностью. Ty żyjesz i wладариш na wieki wieczne. Amen. Sopokój Pana, niechaj zawsze będzie z Wami. I z duchem Twoim. Dajcie bliźniemu znak spokoju. Той, кто берет на себе грехи света. Счастливые покликаны на вечеру Его. Пане, я не вартый, как Ты вошел в меня, а не скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Я światło światu, каже Pan. Kto idzie za mną i nie będzie chodzić u ciemry, ale będzie mieć światło życia. Спев номер 31. Я
Всемогутный Боже, покорно Тебе просим, ученика, подтрымливаючи Твою животворчую ласку, мы завсёды радовались Твоему небесному дару, праз Христа Пана нашего. Kochane, posłuchajcie jeszcze duszpasterskie objawy na trzecią niedzielę zwyczajne. Po pierwsze, szczerze dziękuję wszystkim Wam za dzisiejszą tę modlitwę. Dziękuję tym, kto na protivotydnie probierał naszą kapliczkę, za kierowanie, jakie składajecie, za wszelaką okazaną dopomogę w sprawie funkcjonowania życia naszej parafii. Dziękuję wszystkim tym, kto składaje ofiary tak samo na budowę naszego kościoła, jak to było w każdym z nas uznagrodzić za szczodrość i dobrynę. A na tym tygodniu liturgii my odznaczaємо 25 студня, понеділок, завтра свято навертання Святого Павла Апостола. В этот день так само завершается тыдзень молитва у интенции едности христианов. Интенция важная и потребная, можно здесь там узгадывать эту интенцию так само и надалей. 28 студня у четверту вспомнить Святого Томаша Аквинского, святора и доктора Kościoła. Протягуємо далі коляду, душпастерське навідування наших парафіянів. На протягу этого периоду кожна сім'я, яка хотіла би запросити святора у свій дом, може подати картку з адресом. Перед тим, як прийти, ми обов'язково потелефонуємо і домовимося з вами на конкретний день і годину. А тим, кого ми вже навідали, поспіли дойти, щиро дякую за нашу відкритість, за свідчення вашої віри, за гостинність, за можливість зустрітися з вами, помолитися і так само порозмовляти. Кожного второк у каплиці о 19 годині відбувається набоженство про заступництво святого Антонія Падуанського. Кожну середу запрошуємо на набоженство до святого Юзефа. Всім ім'янинникам надходжу отині, так само хочу скласти najlepsze winszowanie, благословление всех потребных ласков для каждого из вас. Мы сегодня уже тут молились, хочется еще раз узгадать, что про сегодня вспоминаем у литургии Kościoła Świętego Franciszka Salskiego, jaki является таким заступником, патроном, опекуном католицких środków masowej informacji. Тому сегодня дякуем всем тем, кто так само в нашей парафии займается донесением во всех наших подеях, якими ми живемо, наша парафія, супольності Янбай, які тут так чувають і завжди активно придумують ще нові форми функціонування, реалізації життя нашої парафії на сторонках нашого сайту, на різних соцсетках. Дякуємо їм, ну і так само хочемо сьогодні особливий спосіб помолитися за усіх представників католицьких СМІ в Білорусі, в общем світі, так як вони нестомно тривали у гэтым обвяшчэнні Божай правды, в учэнні Касцёла, асабліва ў гэтым часе, дзе інфармацыі вакол нас вельмі шмат, ёсць рознай, так каб мы маглі таксама зразумець і прыняць, пазнаць такое навучанне Касцёла і тое, што Бог да нас кожнага кіруе. Паўстаньме гэтай тайцы памолімся. Тваёй абароне Надаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погорджай молением нашим, и от всякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Анна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Pan z wami И с Духом Твоим. Niechaj was błogosławić Bóg Wszechmogutny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie u supokoi Chrysta. Дякую вам, Бог. Święty Archanioł Michael, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пастор злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а Ти, княжу войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана,
i inszych złych duchów, jakie nas błogosławieństwa w świecie. Amen. Najświętejsze serce Jezusa, Zmiłuj się nad nami, bezzagadne serce Maryi, bądź naszym ratunkiem. święty Archanioły Michale, Módl się za nas.